Читаем на Літрадыё. Вы слухаеце падкаст «Адкуль бяруцца кнігі», у якім пісьменнікі і пісьменніцы дзеляцца асабістымі гісторыямі ды прыадкрываюць таемную механіку творчасці. Кнігі Ганны Янкуты паўстаюць з загадак, якія аўтарка прыдумляе для самой сябе і з дапытлівасцю выдатніцы спрабуе разгадаць. Пачынала яна з дзіцячых казак, серыі пра ката Шпрота і аповесці Марта і яе мара пра снег, у якія змясціла дэтэктыўны сюжэт. А потым паставіла перад сабой новую нечаканую задачу і, не будучы паэткай, стварыла зборнік вершаў на палях беларускай канстытуцыі. Апошняя на сёння кніга Ганны Янкуты «Аўтафікшн пра вымушаную эміграцыю час пустазелля» таксама выклік, бо аўтарка ўпершыню не хавалася за персанажамі, а шчыра фіксавала пераломныя падзеі ад першай асобы. У новым выданні падкасту Ганна распавядае пра страх пачуць сябе, пра неідэальныя тэксты, важнасць дысцыпліны, алкаголь як мінус прыём, а таксама пра розныя бакі пісьменніцтва, якое адначасова спосаб узаемадзеяння са светам і бясконцы гандаль з самой сабой. Раздзел першы. Асабістыя падзеі, якія паўплывалі на пісьменніцу. Частка першая. Месца. Увогуле на мяне ўплываюць, напэўна, ўсе месцы, дзе я жыву ці жыла, і, напэўна, пра большасць з гэтых месцаў я нешта напісала. Мае значныя месцы ў Беларусі гэта Гародня і Мінск. Я ў Гародні нарадзілася, ў Мінску жыла доўгі час, фактычна. Я так падлічыла, што 18 гадоў я пражыла ў Гародні, 18 гадоў я пражыла ў Мінску, а потым з'ехала. І пісаць я пачала ўвогуле, мне здаецца, пад уплывам месца, бо мая першая кніга апублікаваная, гэта кніга «Кот Шпрот і таямніца атракцыёнаў». І я яе напісала, калі пераехала з мінскага раёна Сухарова у такі больш стары, больш цэнтральны раён у ваколіцах парка Чалюскінцаў. І мне там вельмі падабалася. Зразумела, што гэта не стары раён у сэнсе, як еўрапейскія старыя гарады. Гэта раён, які будаваўся так напярэдадні Другой сусветнай вайны, але ўсё адно ён вельмі моцна адрозніваўся ад спальніка Сухарова. І я хадзіла, просто мне было вельмі прыемна гуляць па гэтым раёне. У нейкі момант я гуляла і уявіла, што там жывуць прывіды, і гэтыя прывіды паміж сабой перамаўляюцца, бо вось просто ўсё гэтае не новасць гэтага раёна, яна спрыяла такім уяўленням. Я тут жа прыдумала для гэтых прывідаў імёны Мара і Жанжах, і фактычна так з'явілася гісторыя пра ката Шпрота. Але перад гэтым я, напэўна, гадоў 7 жыла ў Сухараве, і Сухарова таксама вельмі важны і дарагі для мяне раён. Я нават пра Сухарова, калі жыла ў Мінску, я пісала падлеткавы раман, такая гарадская готыка, такая даволі іранічная, дэтэктыў. Я напісала прыкладна палову гэтай кнігі, і мне яе вельмі шкада, але баюся, што гэта тая кніга, якую я ўжо не змагу дапісаць. Таксама «Час пустазелля» — гэта кніга пра месца шмат у чым, бо я ўжо жыла ў Варшаве, але таксама ездзіла тады яшчэ некалькі разоў у Беларусь. І там вельмі шмат карцінак з Варшавы, вельмі шмат карцінак з Мінска, ёсць карцінкі з Гародні. Я нават спачатку думала нейкі падзагаловак «Варшава, Мінск, Варшава» для гэтай кнігі даць. У выніку ён не вельмі пасуе, як мне здаецца, кнізе, але гэта таксама кніга пра месца. І летась я была 3 месяцы ў Аргентыне і трошкі яшчэ ў Уругваі, ў Бразіліі. Гэта была вельмі даўняя мая мара. І, безумоўна, гэта таксама месца, якое патрабуе ад мяне нейкай гісторыі, і я цяпер спрабую гэтую гісторыю напісаць. І адзіны горад, які застаўся без маёй увагі, гэта Гародня, і таксама ў мяне ёсць напалову напісаны раман пра Гародню. І я вельмі спадзяюся, што гэта якраз тая кніга, якую я змагу калі-небудзь дапісаць. Не ведаю калі, але яна мне вельмі дарагая. Гэта горад майго дзяцінства, ён звязаны з маёй сямейнай гісторыяй, і гэта горад для мяне поўны міфамі, бо дзяцінства прасцей за ўсё міфалагізаваць. Бо ўвогуле горад, у якім я жыла ў дзяцінстве, яго, зразумела, ўжо не існуе. Напрыклад, замак гарадзенскі. Здавалася б, нейкая гісторыка-культурная каштоўнасць і нейкі застылы ў часе кавалак гісторыі, але яго не так даўно рэстаўравалі, і я нават не бачыла. Я так склалася, што калі у апошнія гады, калі я была ў Беларусі, я прыязджала ненадоўга ў Гародню, в асноўным да бацькоў, да сваякоў, і ў мяне не было часу проста
пайсці туды, паехаць, паглядзець. І я нават не бачыла Гарадзенскі замак пасля рэканструкцыі, і, можа, я нават рада гэтаму. Не тое, што я баюся, што там будзе, а хутчэй я захоўваю ўспаміны, якім ён быў раней. Таксама дом, у якім жыла моя бабуля, ён нейкі такі вельмі важны для мяне. І такі міф жывога дома, у якім нешта адбываецца, нешта таямнічае. Пра гэта вось уласна я і хачу напісаць раман. Але гэты дом вось ужо ў апошнія гады яго прадалі, то бок я нават, калі я прыеду туды, хутчэй за ўсё ён будзе выглядаць іначай, магчыма, яго знясуць, бо ён стары. Магчыма, ён будзе зусім проста неяк вельмі яго перабудуюць, зменяць, і я не змагу яго пазнаць. Таксама я хутчэй за ўсё не змагу трапіць унутр яго. Таму гэта штосьці таксама страчанае. Для мяне страчаная гісторыя, а пра страчаныя гісторыі таксама вельмі хочацца пісаць, каб нейкім чынам замацаваць памяць пра тое, як гэта некалі было. Это ў нейкім сэнсе такая ностальгія, якая для мяне адзін з важных рухавікоў пісання. Частка другая. Выпадковасць. Гэта нават не адна выпадковасць, а цэлы ланцуг выпадковасцяў. Першае, напэўна, тое, што я трапіла ў беларускамоўны клас. Я пайшла ў пачатку 90-х у школу. Мая сям'я была абсалютна рускамоўнай. Я ніколі не чула на той момант, мне так здаецца, беларускую мову ў жывым жыцці. То бок я чула на радыё, на тэлебачанні, я чытала кнігі з дзяцінства самага ранняга і па-беларуску, і па-руску. Але вось мовы як мовы я не чула, і так атрымалася, што я трапіла ў беларускамоўны клас. І усе прадметы ў школе, амаль усе, за нейкімі выключэннямі, мяне былі па-беларуску. Але найбольш мяне цікавілі дакладныя прыродазнаўчыя навукі. Напрыклад, матэматыка. Мой бацька матэматык, яшчэ таксама з дзяцінства ён займаўся са мной матэматыкай. Я, напрыклад, у першым класе ведала, што такое дробы, і умела іх складаць і іншыя дзеянні з імі рабіць. Выпадкова ў 5 класе мне трапіў у рукі падручнік хіміі, і неарганічная хімія мяне проста зачаравала. Я яго вывучыла цалкам, канспект нейкі зрабіла, і калі ў 6 ці 7 хімія ў нас пачалася, я проста цэлы год нудзілася, бо я ўжо ўсё гэта ведала. І недзе ў 9 класе я ўдзельнічала ў розных алімпіядах, і ў некалькіх алімпіядах я заняла ў школе першае месца, і гэта была беларуская мова. Але таксама гэта была хімія, напэўна, матэматыка, ці нейкае таксама, можа, першае, можа, другое месца ў мяне было па фізіцы, па геаграфіі. Але так склалася, што раённая алімпіяда, якая ішла наступнай, першая была па беларускай мове. Я пайшла туды, я таксама там заняла нейкае высокае месца, і ўжо да ўсіх астатніх алімпіядаў чаргі не дайшло. То бок, напрыклад, калі б першая была алімпіяда па хіміі, то, магчыма, маё жыццё склалася б зусім іначай. Але так атрымалася, што я са сваёй вялізнай цікавасцю да матэматыкі і прыродазнаўчых навук пачала хадзіць на алімпіяды па беларускай мове. І ў 9, 10, 11 класе я удзельнічала і ў раённых, у абласных, і ў рэспубліканскіх алімпіядах. У нас былі зборы гарадскія, калі на 2 тыдні мы, алімпіяднікі з усяго гораду, не хадзілі на заняткі ў школе, а хадзілі на заняткі ва ўніверсітэт, дзе з намі займаліся выкладчыкі універсітэта сінтаксісам, лексікай, граматыкай і таксама нейкімі такімі літаратуразнаўчымі пытаннямі. І, напэўна, тады гэта было маё першае нейкае такое дзіцяча-падлеткаўскае кола, якое было беларускамоўным. То бок, в асноўным мы все былі рускамоўныя дзеці, але на гэтых занятках, на зборах ці на алімпіядах у асноўным, мне так цяпер прыгадваецца, мы гаварылі па-беларуску, і гэта было вельмі натуральна, бо мы ўсе мусілі рабіць вельмі шмат заданняў, адпаведна было натуральна гаварыць па-беларуску. У 11 класе у мяне там было нейкае ці першае, ці другое, ужо не помню дакладна, месца на рэспубліцы, і паколькі у мяне быў залаты медаль і вось гэтае нейкае прызавое месца на рэспубліканскай алімпіядзе, я магла паступіць на філфак БДУ, беларускае аддзяленне без экзаменаў. Тады, калі я вучылася, я паступіла ў 2002 годзе, гэта быў, напэўна, вельмі адрозны ад цяперашняга універсітэт, все там было іначай, і адзін з важных момантаў, тады існавала такая сістэма семінараў, і выкладчыкі, мовазнаўцы, літаратуразнаўцы прыходзілі да нас, рэкламавалі свае семінары,
І я выбрала семінар Ганны Бутырчык. Я ўжо таксама не вельмі вспомню цяпер, як ён называўся, напэўна, штосьці там пра беларускую у кантэксце сусветнай. Раз на тыдзень мы збіраліся, чыталі з розных сфераў, і беларускай літаратуры, і замежнай, і псіхалогіі, філасофіі, літаратуразнаўства. Всё гэта неяк абмяркоўвалі, і я думаю, што не толькі на мяне гэтае асяроддзе паўплывала, бо ў нашым семінары былі і іншыя асобы, якія цяпер вядомыя ў беларускім кантэксце. Гэта і перакладчыца Кацярына Маціеўская, і Марына Казлоўская, і Марыя Пушкіна. Яны калі-небудзь, можа, самі раскажуць, якое для іх гэта значэнне мела. Для мяне гэта мела велізарнае значэнне. Гэта было такое навуковае сяброўскае асяроддзе. Мы маглі проста часам за гадзінамі абмяркоўваць нейкія моманты, нейкія вершы, пераклады ці яшчэ нешта. І паміж 4-м і 5-м курсам універсітэта я, напрыклад, улетку не паехала дадому, я заставалася в Мінску, я працавала, і мы працягвалі нават ужо самі, незалежна ад універсітэта, сустракацца раз на тыдзень, кудысьці мы ездзілі, ў нейкія музеі хадзілі. Карацей, гэта было штосьці, што, напэўна, вельмі моцна перадвызначыла тое, што адбылося са мной далей. Потым я трапіла, ужо зусім не помню як, але я трапіла на перакладчыцкую майстэрню Андрэя Хадановіча, і гадоў 10 была заўсёдніцай гэтай майстэрні, дзе розныя людзі прыносілі розныя пераклады, мы іх абмяркоўвалі, хвалілі таксама, але крытыкавалі ўсё ж такі больш, чым хвалілі, бо ў гэтым і быў сэнс гэтай майстэрні. І гэта быў такі працяг ужо навучання працы з тэкстам для мяне. І, напэўна, апошняя выпадковасць, якая, можа, была не зусім выпадковасцю, гэта тое, што не так даўно, гэта быў, напэўна, 15-й год, я пайшла абараняць кандыдацкую дысертацыю. В прынцыпе, я не вельмі збіралася, то бок я заўсёды неяк была каля літаратуразнаўства, але там быў такі час, што я не вельмі ведала, чым мне заняцца, куды ісці, вот нейкі такі крызіс. І Ганна Бутырчык мяне завабіла ў аспірантуру, і я абараніла дысертацыю па літаратуразнаўстве. Дысертацыя гэта, ну, скажем так, 100 старонак тэксту, і за 3 гады гэты тэкст трэба вывучыць крыніцы, неяк структураваць атрыманыя веды, нейкія высновы з гэтага зрабіць, напісаць тэкст. І фактычна, мне здаецца, гэта першы вялікі тэкст у маім жыцці, які я напісала. І з таго часу, напэўна, я нейкім чынам навучылася неяк структураваць, працаваць з крыніцамі і выбудоўваць з нейкіх кавалачкаў інфармацыі нейкі цэльны аповед. Я ўвесь час была выдатніцай, вельмі добра вучылася в універсітэце, залаты медаль, потым чырвоны дыплом. Я не магу сказаць, што гэта было для мяне праблемай, але я неяк вучылася з гэтым жыць. Пры гэтым я таксама думаю, што я не была выдатніцай, таму што мне было важна там добрыя адзнакі мець, напрыклад. Хутчэй, мне здаецца, мяне заўсёды вельмі цікавіў свет. Мяне вельмі цікавіла, чаму усё так, як яно ёсць. У гэтым плане фізіка школьная і хімія вельмі шмат адказаў даюць, чаму, напрыклад, вось там агонь гарыць так, ці там магніты прыцягваюцца, ці гэтак далей. І у гэтым плане я думаю, што вось гэтая цікавасць да свету, якая у выніку дапамагла мне добра вучыцца, яна засталася са мной дагэтуль, і яна мне вельмі дапамагае ў пісанні, бо для мяне адзін з галоўных рухавікоў таксама пісання гэта зразумець, чаму ўсё так, а не іначай. Цяпер я разумею, што кожная кніга, якую я пішу, ці нават кожная гісторыя, кожны тэкст, які я пішу, ён недасканалы, і я сабе гэта дарую. Таму што я ведаю, што я пішу так, як я магу. Я не магу пісаць як суперзоркі літаратуры ці нейкія вядомыя пісьменнікі, прызнаныя ў свеце, таму што я ведаю, што гэта я, у мяне ёсць мае абмежаванні, мае веды, мая адукацыя, можа, не найлепшая ў свеце. Я шмат чаго не ведаю, у мяне ёсць пэўныя жыццёвыя абставіны, якія мне вымушаюць пісаць менш, чым я, напрыклад, хацела б ці магла б. Таму я разумею, што тэксты, якія я пішу, яны будуць недасканалыя, і я з гэтым змірылася, я гэта прыняла. Кожны раз, калі вось выходзіць кніга, даволі хутка я пачынаю бачыць у ёй памылкі. І я разумею, што вось цяпер я б ужо пайшла і перапісала б гэта, але кніга ўжо выйшла, яна існуе як факт, з памылкамі, і мне з гэтым добра. З маёй унутранай выдатніцай мы неяк дамаўляемся.
Частка 3. Алкаголь. Я амаль не п'ю алкаголь. Вельмі рэдкія выключэнні. У асноўным не. Я ўжываю алкаголь даволі рэдка, як сацыяльны напой. Напрыклад, калі ёсць кампанія і нейкае цікавае віно і ці там нейкі збег абставінаў, то я магу трошачкі выпіць проста, каб і паспрабаваць. І гэта для мяне такі мінус прыём. Это калі у літаратуры адсутнасць чагосьці мае значэнне. Вось для мяне адсутнасць алкаголю гэта нейкая важная рэч, таму што як ёсць такое слово, не ведаюць тэрмін, ці просто такое смешнае слово працагалізм. Вот гэта, напэўна, пра мяне. Мой неўроз гэта праца, і дазволіць сабе 2 неўрозы я не магу. Таму вось для мяне важна працаваць шмат, і мне здаецца, гэта не вельмі суадносіцца з алкаголем. Частка 4. Хоббі. Адно з важных для мяне хобі гэта назіранне за птушкамі, бёрдвотчынг. Напэўна, гадоў 10 таму я зацікавілася птушкамі, можа нават больш, ужо цяпер цяжка сказаць. Мне самой дзіўна цяпер пра гэта гаварыць, што вось птушкі паўплывалі на маё пісанне, але гэта так, бо калі назіраеш за птушкамі пэўны час, ты ясна, што ты адточваеш гэты навык, ты пачынаеш ужо па нейкім там крылцу, якое мільганула ў лістоце, ці па нейкіх галасах, ці па нейкіх сілуэтах, ты ўжо можаш даволі шмат чаго сказаць пра гэты птушыны свет. І гэта як бы адкрыла для мяне нейкае іншае вымярэнне горада. Што вось ёсць свет людзей, якія жывуць сваім жыццём, але ёсць свет птушак, якія таксама жывуць сваім жыццём, і мы часта не заўважаем нават, што побач з намі ёсць нейкія птушкі, і у іх увогуле ёсць свае планы на будучыню. Для мяне птушкі сталі важнымі героямі маіх кніг. Першых 3 кнігах, якія я напісала, ёсць вераб'і, галубы і дзяцел, і ў 2 катах-шпротах, і ў кнізе Марта і Ямара пра снег. Гэта вельмі звычайныя гарадскія птушкі, але насамрэч у горадзе можна ўбачыць вельмі незвычайных птушак, вельмі прыгожых, рэдкіх. Калі яны мігруюць увосень ці ўвесну, то гэта могуць быць нейкія больш паўднёвыя птушкі і нейкія паўночныя птушкі. І я, асабліва ў 18-19 годзе, я была ў чатах мінскіх бёрдвотчераў, і, напрыклад, хтосьці піша: «О, у такім-то парку ёсць, я заўважыла вельмі незвычайны від», і ясна, што палова бёрдвотчераў адразу ляціць у гэты парк, каб пабачыць гэты від. І так, напрыклад, неяк у Севастопольскім парку, побач з якім я жыла, я назірала кугакаўку, гэта адзін з відаў савы. І гэта было вельмі цікава, як на невялічкім лапіку гэтага парку, адкуль было добра бачна гэтую птушку, просто стаяла куча народу, там хтосьці з біноклем, хтосьці без, гэта адразу нейкая камунікацыя, таксама людзі праходзяць міма, такое, што тут адбываецца, вось там такая вот сава цікавая, там можна даць нейкаму прахожаму: «Вось паглядзіце вось у бінокль», і людзі сапраўды часам першы раз увогуле разумеюць, што вельмі цікавы незвычайны свет птушак ёсць побач з намі. Але пасля 20-го году нешта змянілася. Асабліва, як я з'ехала, я разумею, што ва мне няма гэтага ранейшага запалу. Я ўсё яшчэ важу з сабой бінокль, і в прынцыпе, мне цікава, але я разумею, што запалу ранейшага няма. І ва ўсіх наступных кнігах, і ў Канстытуцыі, і ў часе пустазелля, і вось у цяперашняй птушкі ёсць, але я ўжо нашмат менш за імі назіраю, і нават не ведаю, ці прыйшло нейкае хоббі на змену. Напэўна, пакуль яшчэ не. Частка 5. Праца не пісьменніцай. Калі я скончыла універсітэт, я некалькі гадоў працавала ў фірме, якая прадае акумулятары. І гэта быў цікавы досвед. Я дагэтуль, напэўна, яшчэ вельмі шмат ведаю пра аўтамабільныя акумулятары, якой машыне які акумулятар патрэбны. Потым я пачала перакладаць на беларускую мову кнігі, мяне гэта вельмі захапляла. І я зразумела, што я не магу сумяшчаць 2 гэтыя жыцці. І я літаральна збегла з гэтай фірмы, бо я зразумела, што калі я гэта не зраблю цяпер, гэта будзе ўсё цяжэй зрабіць пасля. Гэта была камерцыйная фірма, бізнес, гэта былі някепскія па тых часах заробкі.
І я разумела, што я раблюся залежнай ад гэтай стабільнасці, ад гэтых заробкаў, яшчэ пару гадоў, і можна ўжо браць крэдыт і гэтак далей. Таму я проста ў нейкі момант прыйшла, нейкую гісторыю там прыдумала дырэктару фірме, што мне тэрмінова трэба звальняцца, і даволі хутка звольнілася. І шмат гадоў, в прынцыпе, амаль увесь час, што я была ў Беларусі, я не працавала ў тым плане, што я не хадзіла штодня на працу. Я в асноўным працавала з праектамі, перакладала на замову кнігі, мерапрыемствы рабіла, рэдагавала, часам карэктавала, з выдавецтвамі супрацоўнічала. І гэта быў такі лад жыцця, такая праца, якая магла спакойна суіснаваць з творчай працай. Тады я в асноўным перакладала, я шмат перакладала менавіта таго, што я хацела, паэзіі, таксама той прозы, якую мне не замаўлялі, якую я хацела перакласці сама. Потым у 21 годзе я з'ехала з Беларусі ў Варшаву, бо я атрымала стыпендыю Гаўда Палонія на паўгода, і гэта, напэўна, дзівосны час, адзіны ў маім жыцці, калі я напраўду займалася толькі пісаннем. І пасля Гаўда Палонія у мяне яшчэ была стыпендыя ў Гданьску на месяц, і потым была яшчэ перакладчыцкая стыпендыя ў Кракаве на месяц. То бок вось гэта быў такі перыяд, калі я займалася толькі творчасцю. Таму я вельмі добра ведаю, колькі я магу ў дзень пісаць, калі я не працую дадаткова, як у мяне ідзе праца і як увогуле я магу структураваць гэта ўсё. І я магу сказаць, што калі ты не працуеш на працы, а маеш вось гэты час для творчасці, структураваць яго нашмат складаней, чым калі працуеш на працы. Бо вось калі гэтыя стыпендыі скончыліся, гэта ўжо пачатак 22-го года, з таго часу я ўвесь час працую, каб зарабляць на жыццё. В асноўным я раблю дзеля грошай пераклады. Я раблю гэта кожны дзень, за выключэннем там нейкіх выходных адпачынкаў. Таму цяпер мне нашмат прасцей стала структураваць свой час. Вось у мяне ёсць вольны час, значыць я пішу. У мяне няма вольнага часу, значыць я не пішу. У цэлым, безумоўна, пішу я менш, чым я гэта рабіла, калі ў мяне было больш магчымасцяў, але гэта больш інтэнсіўнае пісьмо і больш магчымасцяў цаніць гэты час, то бок ужо менш тупіш у Фейсбуку, менш пракрастынуеш. Вось ёсць 2 гадзіны, значыць іх будзем выкарыстоўваць. Безумоўна, я мару пра той час, калі я змагу зноў, не ведаю, ці ён калі-небудзь будзе, але я спадзяюся, што калі-небудзь я буду мець магчымасць хаця б нейкі перыяд таксама займацца толькі пісьмом, але я не раблю трагедыі з неабходнасці працаваць, бо таксама гэта робіць мяне вольнай. Шмат у чым, ці, скажам так, нашмат больш вольнай ад рэзідэнцыі, нейкіх стыпендый і грантаў, чым яно было б у адваротным выпадку. То бок я нашмат больш у сваім жыцці магу вырашаць і нашмат больш пачуваюся незалежнай, дзякуючы таму, што я зарабляю грошы, у тым ліку робячы нейкія вельмі рэальныя матэрыяльныя рэчы на працы. Перакладчыцкая праца моя цяперашняя мне не замінае зусім ніяк пісаць, бо я перакладаю не мастацкія тэксты. Гэта вельмі розныя тэксты і праваабарончыя ў тым ліку, і гэта не мастацкія тэксты. Таму гэта зусім розныя навыкі. То бок, да, тэкст мусіць быць, безумоўна, звязным, добрым, гучаць, не мець памылак, але гэта зусім не тое. Я думаю, што калі б я перакладала, напрыклад, нейкі раман ці паэзію, ці штосьці умоўна мастацкае, ці нават дакументальнае, гэта мне больш бы перашкаджала, таму я не перакладаю цяпер кнігі. Частка 6. Падзея ў свеце. У 2021 годзе я была паўгода на стыпендыі Гаўда Палонія. На гэтай стыпендыі табе даецца тьютар, як бы кіраўнік твайго праекта ці кіраўніца, якая дапамагае табе у тваёй працы творчай. І маёй тьютаркай была польская паэтка Юлія Федорчук. І яна вядомая у тым ліку як аўтарка эка-прозы, эка-паэзіі. І яна далучыла мяне да школы эка-паэтыкі, дзе я вось цягам гэтых паўгода і нават трошкі даўжэй магла наведваць вельмі шмат лекцый, сустрэч творчых, удзельнічаць у нейкіх вандроўках, семінарах, дыскусіях і гэтак далей. І гэта дало мне вельмі шмат ведаў і вельмі шмат навыкаў новых, можна сказаць, інструментарый новы і новую прызму, экапаэтычную прызму. І тады ж у 21 годзе
абмяркоўваўся у тым ліку ў межах школы экапаэтычнай даклад пра кліматычныя змены. І вось гэтая падзея, даклад пра кліматычныя змены, паводле якога у свеце ўсё даволі сумна. І нават калі мы проста будзем зараз вельмі шмат рабіць сілу, укладаць грошай у тое, каб зменшыць свой уплыў, нават у гэтым выпадку вельмі шмат ёсць незваротных зменаў і павышэнне тэмпературы ўсё адно будзе даволі высокім, і ў свеце будзе шмат катаклізмаў і шмат складанасцяў. Але паколькі чалавецтва ўсё ж такі не робіць максімум высілкаў, гэта значыць, што наступствы будуць яшчэ горшымі. І вось гэты даклад, ён на мяне моцна паўплываў, і я тады прыдумала Канстытуцыю. То бок, з аднаго боку, тады гэта быў жнівень 21-го года, гэта была першая гадавіна беларускіх выбараў, але таксама гэта быў такі час, калі рыхтаваўся рэферэндум, было вельмі шмат абмеркаванняў, як мусіць выглядаць беларуская Канстытуцыя, і я тады прыдумала ўзяць тую Канстытуцыю беларускую, якая дзейнічала на той момант, і напісаць паэтычныя рэфлексіі, так бы мовіць, на яе палях. Але ўсё гэта рабілася таксама з аглядкай на гэты даклад, на гэтае абмеркаванне кліматычных зменаў, таму экапаэтычная прызма гэта важны інструмент быў для працы з гэтай кнігай. У мяне была такая ідэя зрабіць Канстытуцыю ўсяго, проста свету ўсяго, сусвету нават, ад самага пачатку яго існавання і да цяперашняга моманту. Я не ведаю, наколькі гэта бачна, калі цяпер чытаеш гэтую кнігу, але вось за ёй стаіць вось такая адна вельмі канкрэтная пэўная падзея, нават нейкі такі канкрэтны дакумент. Частка 7. Іншы пісьменнік. Я пачынала як перакладчыца, і калі мне задавалі пытанне, які мой пісьменнік любімы, каго мне найбольш падабаецца перакладаць, то я звычайна не магла нічога адказаць, бо я любіла літаратуру і дагэтуль люблю літаратуру проста як цэласнасць, як цэласную з'яву, як штосьці, што ўплывае на нашае жыццё і ёсць часткай нашага жыцця. Для мяне пісанне гэта спосаб узаемадзеяння са светам. То бок ёсць людзі, якія хочуць неяк змяняць свет за дапамогай актывізму, ці нараджаючы дзяцей, ці робячы нейкія працы. Для мяне тое, як я ўзаемадзейнічаю са светам, калі я нешта хачу ім змяніць, калі я на штосьці хачу паўплываць, то гэта пісанне. Таму для мяне былі важныя ўсе пісьменнікі, і мне было заўсёды даволі цяжка вызначыцца, каго я хачу перакладаць, бо вот каго я цяпер чытаю, таго я і хачу перакладаць. Таму у мяне толькі адна ёсць свая кніга перакладной паэзіі, это вершы Марыі Павлюкоўскай-Яснажэўскай, польскай паэткі міжваеннага 20-годдзя. Бо я заўсёды проста хапалася і перакладала асобныя вершы. Вось гэты верш хачу, гэты верш хачу, той хачу. І ў мяне вельмі шмат паасобных вершаў розных аўтараў і аўтарак, якія вельмі складана сабраць у нешта цэльнае. Але ўсё ж ёсць дзве гісторыі пра нейкіх асобных пісьменнікаў, якія, мне здаецца, на мяне паўплывалі. І першая гэта гісторыя з 5 класа. Як я ўжо казала, я была рускамоўным дзіцёнкам і вучылася ў беларускамоўнай школе. І вельмі любіла чытаць і па-беларуску, і па-руску. І вось у 5 класе, здаецца, мы чыталі такі верш Петруся Броўкі «Спатканне». І чамусьці гэты верш проста так на мяне паўплываў, што я захацела яго перакласці. І я яго пераклала. Гэта мой першы пераклад з беларускай на рускую мову. Верш «Спатканне». Я нядаўна ўспомніла гэтую гісторыю, я пайшла, выгугліла гэты верш, я яго прачытала. Мне здаецца, што ў гэтага верша сапраўды ёсць інтанацыя. Я помню, як мяне захапіла менавіта інтанацыя гэтага верша. Вот я уяўляла сабе, як у галаве гэты верш гучыць, і мне хацелася гэта зрабіць на іншай мове. І гэта таксама гісторыя пра тое, што пераклад гэта самае пільнае чытанне. То бок, калі мне хочацца штосьці прачытаць максімальна уважліва і максімальна зважаючы на проста все самыя найдрабнейшыя нюансы, то я гэтую кнігу перакладаю. Таму я, напрыклад, пераклала раман Джейн Остэн «Пыха і перадузятасць», бо гэта вельмі любімы мой раман. І я проста хацела яго прачытаць максімальна блізка, як я магу. І яшчэ адна гісторыя, ўжо універсітэцкая. У нас быў выкладчык Павел Навуменка, і ён на нейкім занятку прынёс нам часопіс з рускімі перакладамі вершаў Баляслава Лесьміна. Напэўна, гэта былі пераклады Гелескула. І мяне гэтыя вершы проста зачаравалі. Я, вярнуўшыся дадому, знайшла арыгіналы польскія, і яны мяне зачаравалі яшчэ больш. І доўгі час Баляслав Лесьмін быў маім
напэўна, адным з самых любімых паэтаў, пісьменнікаў, калі б я ўжо мусіла назваць, все ж таки, калі мяне прыпіралі да сценкі, казалі, нет, ты все ж таки кагосьці мусіш назваць, то я б назвала Болеслава Лесьмана. Я досыць доўга яго шмат гадоў перакладала, ён перакладаецца вельмі цяжка, бо гэта паэт, які пісаў у першай палове 20-го стагоддзя ў Польшчы. Ён ствараў вельмі шмат неалагізмаў, у яго вельмі складаная паэтыка, вельмі складаныя рыфмы, бо ён пісаў у рыфму. Больш за тое, ён давёў да дасканаласці гэтую форму рыфмаванай паэзію у польскай літаратуры. Ён спрабаваў знаходзіць ідэальныя рыфмы да словаў, якія ў польскай мове рыфмаў не маюць, і ў яго атрымлівалася. Ён ствараў такія нейкія неалагізмы, нейкія формы словаў, і гэта ўсё выглядала вельмі натуральна. Таксама ў гэтай паэзіі вельмі сур'ёзны філасофскі падмурак, то бок трэба было напраўду шмат ведаць і шмат працаваць, каб перакладаць ягоныя вершы. У выніку я пераклала, напэўна, дзесяткі 2-3 ягоных вершаў за гэтыя гады. Я не ўпэўненая, што гэта добрыя пераклады, некаторыя з іх мне падабаюцца, некаторыя не. Яны выйшлі ў зборніку Болеслава Лесьмана, які мы рабілі для паэтаў планеты, напэўна, у 17-м годзе. І у нейкім сэнсе я яшчэ не зусім лічу, што тэму Лесьмана я закрыла, але я цяпер зразумела, што маё стаўленне да яго змянілася. Я ўсё яшчэ яго люблю, але, напэўна, цяпер я ўжо не назову яго такім адным з сваіх самых любімых, таму што цяпер я ўжо пачынаю цаніць у літаратуры нешта іншае. Але вось тады, калі вось гэты выклік формы быў для мяне вельмі важны, і формы і зместа, то гэта быў для мяне такі пісьменнік нумар 1. Частка 8. Вандроўка. Напэўна, вандроўкі для мяне вельмі важныя, бо гэта зноў жа пра месца. Але ўсё ж такі месца, у якім я жыву, для мяне важнейшае, чым вандроўкі. Але калі я з Беларусі выехала ў 21-м годзе, можна сказаць у нейкім сэнсе, што я ў вандроўцы ўвесь час, хаця 2 гады я пражыла ў Варшаве, нават больш, амаль не выязджаючы, вельмі мала выязджаючы. Варшаву я пакінула больш за год таму, то бок я часта тут бываю, але ўжо не жыву. І вось цяпер уже сапраўды пачалася вандроўка, і я вось цяпер вывучаю гэты ўплыў вандроўкі на тое, што я магу пісаць, таму што раней мне трэба было быць на месцы, каб пісаць. Мне трэба, я сяджу, я ведаю, што я нікуды не еду, і тады я магу пісаць. А цяпер у мяне такой магчымасці няма, я ўвесь час кудысьці еду, і я спрабую вось з гэтай жыць з вандроўкай, вучыцца жыць і пісаць. І вось я якраз у працэсе выпрацоўкі гэтага навыку, і трэба сказаць, што вандроўка гэта тое, што, напэўна, найбольш цяпер на мяне ўплывае. Увогуле, шмат гадоў я марыла пра далёкую вандроўку, пра вандроўку ў нейкі на іншы кантынент. Мне было цікава паглядзець, як жывуць людзі на іншым кантыненце. І гэта, я думаю, што гэта частка маёй цікавасці да свету. Я нават трошкі вучыла іспанскую, потым сур'ёзней, у 20-м годзе я займалася. Я сабе гэта тлумачыла так, што гэта для таго, каб паехаць у Паўднёвую Амерыку. Бо мне хацелася найбольш у Паўднёвую Амерыку, мне здавалася, што гэта такі ўжо максімальна далёкі ад нас свет. Безумоўна, ёсць Антарктыда, але в Антарктыду мне якраз не хацелася, мне хацелася на людзей глядзець, як яны жывуць. І калі вось ужо я з'ехала з Варшавы, і ў нейкі момант так склалася, што вось у нас ёсць некалькі месяцаў, на якія ў нас няма планаў, і мы з маім мужам вырашылі, што гэта такі ідэальны час для таго, каб рэалізаваць мару нашых апошніх 10 гадоў. Я на той момант якраз скончыла пісаць «Час пустазелля». «Час пустазелля» — гэта кніга пра эміграцыю, пра тое, як быць беларускай эмігранткай у Польшчы у часы, калі пачалася вайна Расіі супраць Украіны. І я разумела, што я магу пісаць толькі пра эміграцыю, таму што гэта тое, што я пражываю, той досвед, які ведаю, я не магу пісаць пра Беларусь цяпер. Я не ведаю, што там адбываецца, на жаль. Але я думала, што я магу напісаць пра эміграцыю, каб гэта было цікава, неважна, для беларусаў за межамі Беларусі, але таксама для беларусаў у Беларусі. І мне падалося, што якраз вось гэты далёкі свет, мала вядомы для нас, гэта такая тэма, якая можа быць цікавая для ўсіх. Таму я ехала ў Аргентыну таксама з намерам пісаць пра гэта і шукаць там гісторыі. І я іх там знайшла.
Раздзел 2. Творчыя прыёмы. Частка 1. Дысцыпліна. Дысцыпліна для мяне гэта самае важнае ў пісанні, і я ўпэўненая, што навучыцца пісаць можа любы чалавек, і што самае важнае для гэтага дысцыпліна, то бок проста пісаць. Для мяне важна было тое, што я вельмі шмат гадоў рэдагавала чужыя кнігі і перакладала. Напрыклад, калі перакладаеш, ты да драбніц бачыш, як аўтар ці аўтарка выбудоўвае дыялогі, напрыклад, ці як стварае сюжэт. І я лічу, што гэта мне вельмі дапамагло навучыцца неяк свае тэксты выбудоўваць. Але самае важнае, што я магу сказаць пра дысцыпліну, што каб напісаць вялікі раман, уявіць, што ад рукі ці на камп'ютары перанабраць нейкі вялікі тэкст, гэта ўжо даволі шмат працы. А калі яго ж трэба яшчэ і прыдумаць, то я не бачу іншага інструменту апроч дысцыпліны. Калі я была на стыпендыі Гаўда-Палонія і магла ўвесь час пісаць, я пісала ў сярэднім 4-5 гадзінаў у суткі. Я не магла пісаць больш, то бок гэта было менавіта такі час актыўнай працы, але ёсць вельмі шмат дадатковай працы. Па-першае, гэта трэба прыдумаць. То бок я хадзіла, гуляла, вельмі шмат думала, мне найлепш думаецца, калі я хожу, і нешта записываю сабе, а потым вось 4 ці 5 гадзінаў я проста сядзела за камп'ютарам і неяк камбінавала гэты тэкст, рабіла сказы, перапісвала, правіла і гэтак далей. Таксама тады я зразумела, што мой самы любімы час гэта раніца. Я ўвогуле жаўрук, мне найлепш працуецца ў раніцы. І калі вось паснедаеш, адразу сядаеш, чым раней, тым лепш. Цяпер гэта ўсё не дзейнічае для мяне. У мяне бывае час вольны ўвечары, бывае час вольны ў дзень, бывае час вольны ў раніцы, па-рознаму. І я пішу тады, калі атрымліваецца, і столькі, колькі атрымліваецца. Я магу пісаць паўгадзіны ў дзень, часам у мяне ёсць больш часу, зноў жа 4, але трэба мець на ўвазе, што гэта тыя 4, якія застаюцца пасля працоўнага дня, то бок яны ўжо далёка не такія інтэнсіўныя. Калі я займалася толькі пісаннем, я магла ў дзень напісаць, напэўна, старонкі 2, але гэта не значыць, што гэтыя 2 старонкі потым былі ў кнізе, бо потым я вельмі шмат перапісваю заўсёды, я вельмі шмат рэжу. Таму у выніку з гэтых старонак магло застацца нашмат менш, але в прынцыпе нейкага такога голага тэксту я магла, некалькі старонак я магла зрабіць, не заўсёды. Часам магла зрабіць 1 старонку, часам менш, але у цэлым гэта магло быць дастаткова прадуктыўна. Частка 2. Колькі часу пішацца раман. Ката Шпрота гэта ў сярэднім каля 70-80 тысяч знакаў я пісала 2 месяцы. То бок гэта не значыць, што я толькі пісала. Безумоўна, заўсёды ёсць нейкія паралельныя іншыя, нават калі ты не працуеш, все адно нейкая камунікацыя ёсць, нейкія іншыя, можа, дробненькія праекцікі, але ў цэлым больш-менш свабоднага часу на тое, каб напісаць Ката Шпрота, мне трэба каля 2 месяцаў. Потым яшчэ будзе некалькі месяцаў рэдактуры, нейкага абмеркавання з першымі чытачамі і гэтак далей. Марта і яе мара пра снег, гэта, напэўна, тэкст у 2-3 разы большы за Ката Шпрота. Ён нашмат больш складаны, у ім нашмат больш унутраных сувязяў. Гэта нашмат больш прадуманы сюжэт, бо ён проста большы. Я напісала за паўгода, і гэта было таксама даволі вольны час. Паралельна я нешта рабіла, але асноўны час гэта было пісанне. Час пустазелля я напісала за прыкладна 1,5 года. Першыя паўгода я в асноўным пісала нататкі, і гэта вельмі шмат тэксту было, а астатні час я камбінавала, дапісвала, перапісвала, перарабляла. Я сапраўды вельмі шмат разоў перарабляю тэкст. І гэта ўжо быў вельмі загружаны час, насамрэч, бо у 22-м годзе я працавала найбольш. У мяне было вельмі шмат перакладаў з розных моваў, і часам я працавала па 12 гадзін, 8, 10, 12 гадзін у суткі, але у перапынках паміж гэтым
гэта быў такі вельмі складаны час, калі вельмі шмат было, напэўна, адреналіну, вось нейкіх нерваў. І вот на гэтым стане я яшчэ ў перапынках, ці устаўшы ў 6 гадзінаў раніцы, а праца, допустим, пачынаецца з 9, я магла яшчэ нешта нават напісаць. Я думаю, што фізічна я паўтарыць гэта ўжо не змагу, але сапраўды гэтыя першыя паўгода асабліва быў такі час. Ну і цяпер тая кніга, якую я цяпер пішу пра Аргентыну, я яе пачала пісаць у ліпені мінулага года. Уласна, калі першы месяц я была ў Буэнос-Айресе, нейкія свае першыя рэсерчы рабіла і нейкія рэчы занатоўвала, але гэта былі зусім такія сырыя нататкі. І з таго часу я больш-менш інтэнсіўна займаюся гэтай кнігай, але канца краю яшчэ не бачна. Таму што гэта, напэўна, першая вельмі дакументальная кніга, бо там будуць гісторыі рэальных людзей, а гэта вымагае вельмі вялікай працы таксама даследчай. І ты выцягваеш адну нітачку, а дзесьці яшчэ 5, і яна пастаянна расце. Гэта працэс нон-стоп, таму я нават не магу пакуль уявіць, калі гэта скончыцца. Частка 3. Калі прыходзіць натхненне? Для мяне натхненне гэта зноў жа пытанне пра дысцыпліну. Я думаю, што ва ўсіх па-рознаму. У мяне, напэўна, я б нават раней я б сказала, што натхненне не існуе, ты проста сядаеш, у цябе нічога не атрымліваецца, ты пішаш нават нейкія глупствы. Калі яшчэ я толькі пачынала, калі пісала шпроты ў першых, то для мяне было важна проста напісаць нейкіх там абы чаго, ужо я бачу, што ў мяне штосьці ёсць, і ўжо тады ты так супакойваешся ўнутрана і пачынаеш ужо пісаць штосьці лепш і правіць. У нейкім сэнсе ўсё ж такі цяпер я скажу, што натхненне яно ўсё ж такі існуе, але яно менавіта з гэтай працы вырастае. Таму што цяпер я ўжо заўважыла па сабе, што калі ты пачынаеш нешта фармуляваць, і ты бачыш, што у цябе вось класны сказ атрымаўся, ці нейкая думка, вау, гэта вельмі добрая думка, яна мне вельмі падабаецца, гэта мяне вельмі натхняе, і тады нашмат інтэнсіўней нейкі час можа ісці праца. То бок, калі вельмі добра ідзе нейкі фрагмент, то можна сказаць, што вось ёсць гэтае натхненне. Хаця, безумоўна, калі, напрыклад, у мяне вось гэтага стану нейкага такога агню няма, то ёсць вельмі шмат іншых рэчаў, якія я магу рабіць. Напрыклад, нешта чытаць, нейкія выпіскі рабіць, неяк з іх камбінаваць такі першасны касцяк тэксту. І нават калі гэта не будзе вельмі добры тэкст, гэта ўжо касцяк, з якім можна працаваць пазней. Калі я жыла ў Мінску і пісала ў асноўным кнігі для дзяцей, для мяне вялікім натхненнем было ездзіць на ровары. У мяне ў Мінску быў ровар, і былі любімыя маршруты, якія я вельмі добра ведала. Я там цудоўна уяўляла проста, дзе трэба павярнуць, дзе што трэба аб'ехаць, таму мне не трэба было думаць пра тое, што вось я еду. І вось калі я ездзіла на ровар, у мяне таксама быў такі час натхнення, то бок я вельмі шмат чаго магла прыдумаць, я спынялася, запісвала, занатоўвала, вазіла з сабой нататнік ці ў мабільны тэлефон і ездзіла далей. І вось нейкае такое, можа, натхненне ў класічным сэнсе я навучылася неяк выклікаць, як духаў выклікаць, калі я пісала Канстытуцыю, бо гэта адзіная кніга вершаў, якая ў мяне ёсць, геалогія Канстытуцыя. І я не вельмі ўпэўненая, што я ўмею пісаць вершы. Шмат у чым я працавала з гэтай кнігай як з прозай, а проза, мне здаецца, я лепш уяўляю, бо я і як літаратуразнаўца займалася прозай, і шмат перакладала прозы, хаця паэзія таксама, і крытыку ў асноўным пісала пра прозу, і вельмі шмат прозы чытала, напэўна, больш, чым паэзія, хаця паэзія чытала шмат таксама. Таму ўсё ж такі мне здаецца, што з прозай я ўмею дачыняцца лепш, чым з паэзіяй, але вось мяне так захапіла гэтая ідэя напісання кнігі на палях Канстытуцыі, мне вельмі хацелася, каб гэтая кніга з'явілася. І калі б, напрыклад, я магла да кагосьці з добрых паэтаў ці паэтак прыйсці і сказаць, калі ласка, вось табе ідэя, зрабі гэтую кнігу, то я б, напэўна, аддала б гэтую ідэю, але я проста ведаю па сабе, што калі я пісала дзіцячыя кнігі, да мяне часам хтосьці прыходзіў, слухай, у мяне ёсць такая класная ідэя, напішы такое. Мяне гэта вельмі злавала, таму што мне сваіх ідэяў хапае, не трэба мне падкінваць яшчэ штосьці. Таму я не адчувала, што я маю права пайсці камусьці з ідэяй, і вось, ўжо трэба было неяк пісаць самой. І самае важнае для мяне ў працы над Канстытуцыяй было прыдумаць нейкі ключ да кожнага артыкула беларускай Канстытуцыі.
І вось ездзіць на ровары я ўжо не магла, бо я ўжо была не ў Мінску. Большую частку гэтай кнігі я напісала ў апошні месяц гаўды Палоніі ў Варшаве, і калі я была ў Гданьску на рэзідэнцыі Інстытуту культуры мейскай месяц, а потым я яшчэ колькі месяцаў просто дапісвала, упарадкоўвала гэта, але вось асноўныя ідэі вось былі тады прыдуманыя. І мне трэба было вось неяк прыдумаць ключ, нейкі вобраз ці сюжэт, вакол якога я будавала гэтай рэфлексіі. І тады я зразумела, што ёсць два спосабы. Калі вот просто ніяк, вот ёсць тэкст, і просто ты не ведаеш, што з ім рабіць, я магла пайсці кудысьці гуляць. Напрыклад, я вельмі люблю музеі, і можна было пайсці, напрыклад, у музей, і калі ты ідзёш і доўгі час ты думаеш пра нейкую праблему, а потым пераключаешся на нешта іншае, вот неяк так раз, і гэтая думка всплывала. Гэта вось такі быў механізм, то бок я штучна выклікала вось гэты стан. А другі стан — гэта на мяжы сну і ўявы. Калі ёсць нейкая праблема, якая моцна мучыць цябе і нішто не дапамагае, вельмі часта, калі я клалася спаць, яшчэ не заснула, у мяне штосьці всплывала, і самая вялікая складанасць была ў гэты момант прымусіць сябе ўстаць і запісаць, а не сказаць сабе: ранкам, вот я ранкам запишу, я буду помніць, бо раніцай, ясная рэч, ты гэта ніколі не ўспомніш, я не ўспомню гэта. Таму вось гэта два такія спосабы, якія працавалі са мной з натхненнем, калі я пісала Канстытуцыю. Яны спарадычна дзейнічаюць цяпер, калі я пішу прозу, бо просто часам засынаеш і штосьці прыдумляеш, і тут жа пачынаеш гэта запісваць. Але ў асноўным ўсё ж такі з прозай я працую вось такая сістэматычна. Сідаеш, пішаш, калі ёсць, і ўжо натхненне, калі ласка, будь ласкавы, з'явіся, калі мне трэба, а не калі ты хочаш. Частка 4. Пісьменніцтва — гэта пакуты ці кайф? Пісьменніцтва для мяне — гэта сэнс. Гэта тое, што дапамагае мне цяпер жыць з адчуваннем, што я жыву не дарма. Безумоўна, у мяне, як у любога чалавека, любой асобы, якая перажыла 20-й год і наступныя гады, ёсць пэўныя складанасці з успрыняццем свету, з прыняццем яго, але пісьменніцтва дапамагае мне не быць фрустраванай. Гэта такі спосаб жыць з траўмамі і пачувацца нормально. Я ўзаемадзейнічаю са светам пішучы, то бок мне здаецца, што калі я пішу свае кнігі, гэта нейкі мой унёсак у сітуацыю. Я разумею і не хачу мець ілюзій, што вось я напішу раман і, безумоўна, ён пераверне свет. Не. Але я ведаю, што калі ты штосьці пішаш, людзі гэта чытаюць, у вас з'яўляецца нейкі агульны досвед, нейкая камунікацыя, нават нейкія сувязі. Увогуле, я бачу літаратуру, асабліва тая літаратура, якая пішацца цяпер, такую сучасную, так, па гарачых слядах, гэта спосаб выбудоўваць сувязі паміж людзьмі, тымі, якія не ведаюць адно аднаго. Бо калі людзі ў розных краінах, беларусы раскіданыя ўсюды па свеце, прачытаюць адну і тую ж кнігу, у іх будзе нейкі агульны эмацыйны досвед. І гэта тое, што дапамагае, як мне здаецца, будаваць нашу супольнасць. Таму тое, што я маю нейкі свой удзел у гэтым працэсе, гэта мне дае сэнс жыцця і адчуванне, што ўсё не марна, мы нешта робім, мы не здаліся, мы все ж таки выбудоўваем сябе, свой свет, свою супольнасць і сваю будучыню. Таму пісьменніцтва ў гэтым плане для мяне вялікі кайф, але, безумоўна, гэта і пакута ў тым сэнсе, што пісаць цяжка, мне вельмі цяжка. І я б сказала, што не робіцца лягчэй, то бок робіцца лягчэй тэхнічна, таму што калі ты просто шмат пішаш, то нейкія рэчы нашмат прасцей робіцца сфармуляваць, але ўсё адно гэтак жа цяжка сябе пасадзіць, гэтак жа цяжка сябе прымусіць, гэтак жа цяжка выбудаваць сюжэт, і гэта, я думаю, для мяне гэта не зменіцца, і пісьменніцтва — гэта пастаянны прымус рабіць сябе штосьці, чаго ты, іншая частка цябе спрабуе адначасова пазбегнуць. То бок ты такой пастаянны гандаль. Так, вось зараз я сяду, у мяне ёсць... Добра, я ведаю, што ў мяне нічога не атрымліваецца, што гэта кепскі раздзел, што... Але я вот зараз, вот у мяне ёсць адна такая думка, я просто сяду і напишу гэты сказ, просто каб ён у мяне быў. І
Потым з гэтага сказа яшчэ нешта вырастае, а потым ты яшчэ штосьці чытаеш, у цябе яшчэ думка з'яўляецца, і вось гэты гандаль з сабой, што вот не, я разумею, што нічога не атрымліваецца, але я вот все ж таки зраблю гэты маленечкі крок, ён нікуды не знікае. Можа праз 10-20 гадоў, калі ўжо досвед будзе направду вялікі, можа гэта зменіцца, але вось пакуль з майго досведу не вельмі вялікага у колькі гадоў. Я першы шпрот выйшаў у 18 годзе, напісала я яго, напэўна, у 17, то бок 7 гадоў. Гэта ўсё гэтак жа цяжка. Працэс і вынік для мяне таксама важныя, не магу сказаць аднолькава, але в аднолькавай ступені. Калі я перакладала, для мяне нашмат важнейшы быў вынік. Мне вельмі хацелася мець кнігу, нават не таму, што урэшце гэта гатова, я зрабіла, вось ёсць матэрыяльнае сведчанне, што я зрабіла нейкую працу, і вось яна з'явілася, і цяпер людзі яе чытаюць, але таксама таму, што я разумела, што калі ты перакладаеш, гэта толькі ты маеш нейкае ўзаемадзеянне з тэкстам, а ўжо калі ты маеш гатовую кнігу, гэтая кніга пачынае ўзаемадзейнічаць з іншымі людзьмі. Цяпер, калі я пішу, у мяне трошкі змянілася стаўленне, працэс для мяне гэтак жа важны, таму што ў працэсе для мяне вельмі важная камунікацыя з людзьмі. Я вельмі шмат размаўляю з людзьмі, пішучы. І мне здаецца, што нават гэты працэс пісання, ён штосьці робіць для мяне, і магчыма, тут я не магу сцвярджаць, але магу зрабіць такое дапушчэнне, што магчыма гэта таксама неяк уплывае на іншых людзей. То бок сам гэты працэс, ён робіцца для мяне таксама, нягледзячы на ўсе гэтыя складанасці з самапрымусам, гэта таксама пастаянныя нейкія адкрыцці. І я люблю будаваць кнігі вакол загадак. Усе 3 каты шпроты — гэта такія дэтэктыўныя дзіцячыя гісторыі. Мне трэба прыдумаць загадку, а потым яе разгадваць. І цяпер, калі я пішу кнігі для дарослых, гэта ўжо вельмі часта рэальныя гісторыі. То бок не тое, што я прыдумляю загадку, хаця насамрэч я вельмі хачу вярнуцца да фікшэна. Мне вельмі падабаецца прыдумляць загадкі. Але цяпер я маю дачыненне часта з гісторыямі рэальных людзей, і ў іх сапраўды ёсць нейкія загадкі. І таму адкрыццё, вось гэтае разгадванне гэтых сапраўдных загадак, то бок я ўжо нават не ўдаю, што я раблю расследаванне, я ўжо раблю расследаванне. Гэта, канечне, прыносіць велізарную прыемнасць. Частка 5. Пісьменніцкія страхі і як іх перамагчы. У нейкім сэнсе, я думаю, што мне ўласцівы страх чыстага аркуша. Мне трэба як мага хутчэй нешта напісаць, але гэта такі дробненькі страх. Я яго насамрэч не баюся, я магу яго зацугляць. Я думаю, нашмат большым страхам для мяне быў страх пачуць сябе. Таму што з падлеткаўства, нават можа з дзяцінства, я шмат разоў спрабавала весці дзённікі, і кожны раз, калі я напішу першую старонку, вот першы дзень напішаш нешта, дзённік, мне здавалася, што гэта вельмі цікава і вельмі важна весці дзённік. Калі на наступны дзень я разгортвала гэты дзённік, я не магла чытаць тое, што я напісала. Мне здавалася, што гэта поўнае глупства, што гэта не сапраўдныя мае думкі, што гэта нешта штучнае, што гэта проста, гэта не можа існаваць. І я проста знішчала гэта. У мяне няма ніводнага дзённіку, я шмат разоў памятаю гэтыя моманты, калі я пачынала, і вельмі хутка знішчала. І, магчыма, таму я пачала з дзіцячай літаратуры, бо дзіцячая літаратура для мяне была над вельмі добрым спосабам схавацца, таму што ты прыдумляеш абсалютна нейкі сюжэт несапраўдны, ты прыдумляеш герояў, даеш ім смешныя імёны, і у гэтых героях вельмі лёгка схавацца. Безумоўна, ёсць у маіх дзіцячых кнігах героі, з якімі я сябе атаясамліваю, але ніхто гэтага хутчэй за ўсё, калі гэта толькі не чалавек, якая вельмі добра мяне ведае, напэўна, мяне там ніхто не пазнае. І вельмі лёгка быць адстароненай у дзіцячай літаратуры. Час пустазелля гэта зрабілася кніга для мяне вялікай нечаканасцю, таму што, як пачалася вайна, я пачала весці дзённік, гэта першы мой дзённік у жыцці. Гэта нават не столькі дзённік, проста у мяне было столькі словаў, столькі ўсяго, што мне хацелася запісваць, што я хадзіла і запісвала пастаянна, увесь час. Таксама у мяне было адчуванне, што проста дзеецца нейкая гісторыя, такая, якая пераварочвае свет, і што гэта трэба занатоўваць. Таму я не толькі свае думкі запісвала, я просто ішла па вуліцы, я бачыла на слупе аб'яву, і гэта аб'ява штосьці гаварыла пра тое, што адбываецца ў свеце, і я просто запісвала, рабіла фотаздымкі і гэтак далей. Я не збіралася спачатку з гэтага нічога рабіць, я просто думала, што я мушу сабраць гэты матэрыял і запісаць все, што я думаю. І потым, калі гэты матэрыял у мяне было вельмі шмат направду. Напрыклад, час пустазелля, першы раздзел дармовы, гэта пра валанцёрства ў асноўным, дык там, напэўна, толькі 10-я частка з таго, што я занатавала. Я
просто выбрала нейкія гісторыі, з якімі я на той момант разумела, што я магу з імі працаваць, бо не з усімі гісторыямі я дагэтуль ведаю, што рабіць, бо гісторыі вельмі розныя былі. Гэта быў тэкст, гэта быў першы дзённік, з якім я разумела, што я магу сябе пачуць. Вот я чытаю, гэта тое, што я пісала, гэта вельмі прыватныя мае думкі, гэта ўсе сапраўдныя мае думкі. Адзінае, што я часам іх перастаўляла. То храналагічна яны маглі ісці не так, як насамрэч, але гэта ўсё тое, што я перажывала. І я змагла сябе, дзякуючы гэтай кнізе, пачуць. І я не ведала, ці магу я гэтую кнігу апублікаваць, але на той момант якраз не толькі ў 22-м годзе, і ў 20-м, 21-м і пазней для мяне стала важна чытаць, што думаюць іншыя людзі. Таму што гэта часам ты думаеш, а я ўвогуле нармальная, і ты чытаеш, што думаюць іншыя людзі, ты гэта супастаўляеш. Ну, в прынцыпе, да, бо ёсць іншыя людзі, якія думаюць нешта падобнае на цябе, і гэта нармальна так адчуваць, і у гэтым няма нічога страшнага ці ганебнага. І таму я рашылася выдаць гэтую кнігу, таму што я падумала, што калі гэта важна для мяне, магчыма, камусьці таксама будзе важна прачытаць, што ў гэты час думае іншая асоба, і падумаць, о, вот гэта як я, гэта не як я, вот, ну, можна так, можна не так. І для мяне гэта стала палёгкай, і цяпер, мне здаецца, я не баюся. Вот тая кніга, з якой я цяпер працую, там вельмі шмат маіх думак, гэта ўжо не асноўная лінія кнігі, не асноўны матэрыял, але я разумею, што я спакойна магу ставіць нейкія свае рэфлексіі, і мне не страшна гэта чытаць. То бок гэты страх у мяне цалкам знік, хаця гэта быў асноўны мой страх, напэўна. І яшчэ адзін страх, гэта страх не паспець. Я кожны раз, калі нейкую кнігу раблю, я вельмі ёй гару, і я вельмі баюся, што штосьці здарыцца, што мне перашкодзіць. Не ведаю, там буду ісці, мяне саб'е машына, ці я захварэю, ці яшчэ штосьці. І таму я вот просто жыву думкай, як бы это, вот я вельмі хачу гэту кнігу дапісаць, і таму выхад кнігі таксама робіцца палёгкай, што уф, вот гэта я ўжо зрабіла, яно ўжо ёсць, і я магу перайсці да чагосьці яшчэ. Але я думаю, што гэты страх, ён не ведаю, ці змагу яго перамагчы. Гэта, напэўна, страх смерці ў нейкім сэнсе. І літаратура таксама дапамагае працаваць, спраўляцца, бо калі я так думаю, што ну, уже трошкі напісала, уже в прынцыпе не так страшна. Таму, напэўна, гэты страх таксама ўсё ж такі будзе заўсёды, але ўжо будзе іначай сябе праяўляць. Частка 6. Чарнавікі. Чарнавікоў у мяне вельмі шмат. Я вельмі шмат пішу ад рукі. І гэта проста могуць быць самыя розныя аркушы. Напрыклад, калі там я раптам сярод ночы прачынаюся і штосьці запісваю. Ці гэта нататнікі, у мяне шмат розных нататнікаў. Вельмі шмат я пішу ў тэлефон, штосьці ў камп'ютар. То бок у мяне, напраўду, хаос чарнавікоў. Часам, калі я нешта пішу, я думаю, што будзе з гэтымі фрагментамі, калі, допустим, я знікну. Ці не змагу іх дапісаць, памру шчасліва праз 150 гадоў, але вось дзесьці гэтыя фрагменты хтосьці калісьці знойдзе, я пра гэта часам думаю, і таму я стараюся вяртацца да старых чарнавікоў, перыядычна іх чысціць. Хаця у мяне вельмі шмат таксама чарнавікоў, быў адзін з маіх метадаў, таких дробненьких, калі я пишу, ось калі я писала і час пустазелля, і Конституцію, і цяпер я, напрыклад, вырашаю, што гэты абзац не. Ён кепскі, ён мне не пасуе, я яго ўсё ж таки не выдаляю, у мяне ёсць асобны файл, куды нейкія радкі, ці строфы, ці абзацы скидываю, і па-першае, потым я, калі ўжо напісала кнігу, я магу ацаніць, што вось 20% ад аб'ёму я выкінула. І гэта таксама мне нешта гаворыць, напэўна, пра працу, якую я зрабіла. Але таксама я заўсёды магу вярнуцца, можа ўсё ж такі гэты абзац мне кудысьці ў іншае месца спатрэбіцца. Але вось у мяне ёсць гэты фрагмент, і я пакуль яшчэ не выдаляла, але я думаю, што я буду выдаляць з часам, просто каб гэта не захоўвалася, бо мае чарнавікі насамрэч выглядаюць вельмі неахайна, там вельмі шмат глупстваў, менавіта вось праз страх чыстага аркуша, напэўна. Я часам просто пішу, записываю ўсё, а потым я хачу гэта выдаляць, і я думаю, што гэта штосьці, што не варта чытаць. І гэта увогуле такі важны для мяне этап. Увогуле пісанне для мяне гэта некалькі этапаў. Вось самы у мяне ёсць два любімых, першы і апошні. Першы этап гэта вось менавіта прыдумлянне. Я вельмі люблю пісаць чарнавікі, калі вось ідзеш па вуліцы, прыходзіць думка, ты записываеш, і мне вельмі падабаецца. І ты так, о, я ведаю, гэта вось звяжа вот гэты фрагмент і гэта вось будзе вельмі цудоўная звязка. Вельмі прыемны момант, бо ты ўвесь час штосьці вынаходзіш і нейкія робіш крокі, і гэта такі дофамін
не ведаю, як это правільна, але вось нешта там хімічнае у мозгу ад гэтага вельмі радуецца. Потым, калі гэтыя чарнавікі ёсць, я іх звычайна все перанабіраю. Нават калі гэта у тэлефоне ці у тэлеграме я сама сабе дасылаю ці ў нататках, я ніколі не тэхнічна не перасылаю гэта, я заўсёды перанабіраю уручную, таму што ўжо ў гэты момант можна нешта перакампанаваць, нешта перадумаць. І у чарнавіках таксама фразы у мяне бываюць у некалькіх варыянтах, што ёсць розны парадак словаў. Тут ужо я вырашаю, які лепшы парадак, і гэта ўжо пэўны кавалак тэксту, які дазваляе мне не мець гэты самы чысты аркуш. Потым я звязваю гэтыя чарнавікі, пішу нейкія звязкі паміж імі, паміж гэтымі фрагментамі, бо гэта я называю для сябе гэта, як я выбудоўваю такі касцяк, структуру тэксту. І я не пішу лінейна. То бок у цэлым у мяне звычайна розныя раздзелы з розных фрагментаў пішуцца паралельна, і потым у мяне вось ёсць гэтыя нават часам разрозненыя сказы, разрозненыя фрагменты, але з гэтага я ўжо бачу структуру раздзела ці нейкага кавалка. І самы складаны момант для мяне гэта вот якраз праца вот з выбудоўвання гэтага касцяку, просто каб гэты тэкст быў звязаны. То бок гэтыя сказы не перабудоўваць, перапісваць, дапісваць нешта. Вось гэта для мяне цяжка, гэта тое, што вымагае найбольшага самапрымусу. Потым, ужо, калі ў мяне ёсць касцяк тэксту, гэта вялікае шчасце, ты бачыш гэтыя 100 старонак у Вордзе, нічога сабе я набрала 100 старонак у Вордзе, тады пачынаецца рэдактура, і рэдактуру я ўжо люблю, таму што мне падабаецца рэзаць, мне падабаецца пераставляць часткамі, нешта дапісваць, прыдумляць нейкія дробныя дэталькі, якія звязваюць розныя фрагменты тэксту. Гэта ўжо такая ювелірная праца, і я люблю казаць, што я кепска пішу, але я ўмею рэдагаваць, бо я шмат часу рэдагавала, і мне здаецца, што гэта мой самы моцны бок, гэта прыдумляць і рэдагаваць потым. І дзякуючы таму, што ў мяне ёсць шмат чарнавікоў, я нават не заўсёды маю логіку тэксту ў пачатку, але гэтая логіка, нават гэтыя фрагменты, яны як бы самі за сабой цягнуць часта тэкст. І нават я сама, запісваючы нейкі момант, гуляючы дзесьці ці яшчэ што, я проста нават сама яшчэ не ведаю, што з гэтага можа потым пайсці нейкая асобная лінія. Частка 7. Адкуль бяруцца ідэі? Ідэі твораў я чэрпаю з рэальнасці, бо жыццё настолькі прыгожае, што з яго можна бясконцую колькасць сюжэтаў знайсці. І для мяне гэта нават праблема, бо ідэяў у мяне вельмі шмат, звычайна. Вот я іду, клас, вот пра гэта можна напісаць раман. І мне вельмі шкада ўсіх тых ненапісаных раманаў. Я часам запісваю нейкія ідэі, часам я нават не запісваю, бо я проста разумею, што гэта нерэальна зрабіць. Але у мяне няма праблемаў з прыдумляннем ідэй, яны проста вакол мяне. І гэта, дарэчы, цікава, якія сюжэты ў выніку увасабляюцца ў кнігу. Мне здаецца, у гэтым вялікая доля выпадковасці. Напрыклад, кнігу «Марта і яе мара пра снег» я напісала даволі выпадкова, бо я гуляла ўзімку па сваім раёне, уяўляла, што вось з аднаго з гэтых вокнаў вызірае дзяўчынка, і вот з ёй пачынае нешта адбывацца, а чаму яна сядзіць глядзіць у акно, а чаму яна не выходзіць на вуліцу, я пачынаю тлумачыць гэта самой сабе, і з гэтага напісалася гісторыя з абсалютна выпадковай думкі, з абсалютна выпадковага вобразу. І у мяне на той момант нейкія зусім іншыя ідэі былі, але вось неяк так атрымалася, што гэты нейкім маім унутраным рэйтынгу гэты сюжэт ён не быў значным, але чамусьці ён вось узяў мяне і захапіў. Я думаю, што ў гэтым ёсць выпадковасць нейкая. І вось як з гэтым раманам прыгародню, які я мару дапісаць, які для мяне вельмі важны, я таксама думаю, што я яго не дапісваю праз нейкія выпадковасці, бо я прыдумляю нейкі іншы сюжэт і пачынаю працаваць з ім, і нешта, што для мяне важнае, адсоўваецца, але і гэты новы праект робіцца таксама з часам важным. Частка 8. Ці ведае аўтар, чым скончыцца твор? Для мяне вельмі важна не ведаць, чым скончыцца гісторыя. Бо калі я яшчэ толькі спрабавала нешта пісаць, яшчэ да выхаду маіх кніг, я рабіла гэтую сваю памылку. Для мяне гэта была памылка. Я думала, што мне трэба прадумаць твор цалкам, нейкую гісторыю, яшчэ не твор, а проста нейкую гісторыю дадумаць цалкам, зразумець, чым яна скончыцца, і што толькі тады можна гісторыю пісаць. Але калі я прыдумляла нейкую гісторыю, мне проста рабілася вельмі нецікава яе пісаць. Таму першы раз у мяне атрымалася вось з катом Шпротам, кот Шпрот і таямніца атракцыёнаў, бо я прыдумала загадку, што
у нас тут у парку атракцыёна ўзніклі мышы. І я на гэты момант спынілася, я не ведала, чаму яны зніклі. Я прыйшла, некалькі дзён я вось гэта неяк апісвала, запісала, і калі я дайшла да таго моманту, што я ўжо не ведаю, што далей адбываецца, тады я пачала хадзіць па раёне, па гэтым парку і думаць, што б вот я рабіла, калі б мне трэба было расследаваць. Я думаю, так, вот можна было пайсці праспытаць таго-то, там, вераб'ёў. І тады я вяртаюся дадому і апісваю, як героі ідуць распытваць вераблёў. То бок, фактычна, мне трэба было рабіць кожны крок, не ведаючы, што будзе далей. І фактычна, у канцы разам з героямі я гэта даведваюся, што ага, вось што это значыць. Значыць, гэта і ўжо потым, калі я маю вось гэты касцяк, я ўжо пачынаю ў тых першых частках, дзе я яшчэ, безумоўна, не ведала, што здарылася з мышамі, ці з мышамабілем, ці, як у трэцім спросе, чаму час паскараецца. Я тады ўжо вяртаюся і пачынаю нейкія намёкі, ці нейкія зачэпачкі, ці нейкія сюжэцікі маленькія, гісторыі ўстаўляць, каб потым чытач, дайшоўшы да канца, вось што гэта насамрэч значыла. Але нельга ніколі з гэтага пачынаць. І абсалютна гэтак жа я пісала кнігі для дарослых. То бок, з часам пустазелля ўвогуле было іначай, бо гэта як дзённік, там, ну, ясна, я не магла ведаць, што будзе далей. Але вось гэты фікшн пра гародню, якую я мару дапісаць, я выбудоўвала абсалютна гэтак жа. Хаця я ведаю нейкія моманты, якія там адбудуцца ў канцы, але я не да канца ведаю, як я да іх прыйду, каб мне было цікава пісаць. І мне, звычайна, не трэба неяк вырашаць лёс герояў, бо часцей за ўсё, ужо, вот калі я пішу так па фрагменту, крок за крокам, сам аповед ён вывозіць, як бы падказвае адказ. У кнізе Марта і яе мара пра снег для мяне гэта спрацавала найлепшым чынам, бо там таксама ёсць такое невялічкае расследаванне, што здарылася, трэба зразумець, праз што, ўсё гэтыя там апісаныя ў кнізе праблемы адбываюцца. І у мяне на той момант ужо было напісана 2/3 вось гэтага першаснага касцяку, яшчэ без усіх гэтых звязак і гэтак далей. І я пачала глядзець, вось у мяне ёсць героі, якія вот мяне ў працэсе з'яўляліся. І хто з гэтых герояў можа быць звязаны з гэтай загадкай? І ты знаходзіш ужо ў тым тэксце адказ на сваё пытанне. Часам сама логіка тэксту, мне не трэба было сидзець і прыдумляць, ужо сама логіка напісанага тэксту мне падказала, чым усё можа скончыцца. Але, безумоўна, вельмі шмат ты вяртаешся і потым ужо пад гэты фінал падпраўляеш, каб усё было лагічна. Частка 9. Плюсы вялікага жанру. Ну, у мяне пакуль што зусім вялікіх раманаў няма, але я люблю вялікі жанр. То бок я не пішу апавяданні. Час пустазелля ўсё ж такі, ну, даволі вялікая кніга, хоць ясна, што гэта не 500 нават сторонак, але вялікі жанр дапамагае падняць шмат пытанняў узаемазвязаных. Таму што ўсё ж такі, калі я пішу гісторыю пра шпрота, то гэта часцей за ўсё адна, ну, ці максімум 2 лініі, якія будуць паміж сабой звязаныя. Гэта нейкія ёсць праблемы, якія ты падымаеш, але ў вялікім жанры гэта ўсё раскрываецца нашмат цікавей, нашмат больш прастору для развіцця сюжэту і для таго, каб пагаварыць пра нешта важнае грунтоўна. Таму я думаю, што калі мае жыццёвыя абставіны будуць мне гэта дазваляць, я б хацела застацца ў вялікім празаічным жанры. Частка 10. Ці можна пісаць 2 творы адначасова? Звычайна, у адзін момант часу я пішу адзін твор. Паралельна я пісаць не магу, але часам я нешта закідваю і потым пішу нешта іншае і вяртаюся. Але я не магу пісаць, напрыклад, сёння адну нейкую гісторыю, заўтра другую, паслязаўтра я вяртаюся да той першай, таму што гэта для мяне не працуе. Мне трэба вельмі моцна засяроджвацца на нейкай гісторыі, але вось так рухацца паралельна я, ну там, напрыклад, 3 месяцы я пісала адно. Вось так было з кнігай пра гародню. Я так шмат пра яе гавару, кнігу, якой няма. Але, напэўна, там вельмі шмат прыёмаў я выкарыстоўвала, якія лічу сваімі асноўнымі працоўнымі. Я яе пісала, напрыклад, 3 месяцы. Потым я вырашыла, што я хочу напісаць «Коч проты вежавы гадзіннік». І я напісала, а потым я ўжо пачала пісаць канстытуцыю. То бок таксама бачна гэтая загана гэтага падыхода. Ёсць нейкія гісторыі, якія адкладаюцца, і да іх можна ніколі не вярнуцца. Часам у мяне атрымлівалася вярнуцца,
часам часцей за ўсё ж такі не. І гэтымі многімі гісторыямі я гару, і нават вось гэтым дзіўным гатычным падлеткавым раманам пра Сухарова я сапраўды дагэтуль яго прыгадваю, і все гэтыя чарнавікі ў мяне захоўваюцца, і таймлайны, і схемы, якія малявала. Я просто ўжо так, калі рэалістычна гляджу, што калі я буду выбіраць, напрыклад, што з гэтых дзвюх кніжак скончыць, гісторыю пра Гародню ці гісторыю пра Сухарова, все ж такі у такіх умовах, калі я мушу выбіраць, я выберу вось гэтую гісторыю пра Гародню. Ці, напрыклад, цяпер я зноў жа выбіраю, што з гэтых усіх ідэяў, я все ж таки выбіраю Аргентыну, тому што яна больш свежая, і таксама я разумею, што калі я яе адкладу, я просто вельмі шмат чаго забуду. Частка 11. Таймлайн і мапа раману. Калі я пісала «Катоў шпротаў» і калі я пісала кнігу Марта і Амара пра снег, ужо калі ў мяне быў касцяк тэксту, я рабіла таймлайн. І распісвала, што калі адбываецца, проста каб не наблытаць, бо ў адным раздзеле ты, напрыклад, пішаш, што вось сёння пятніца, апошні дзень тыдня, допустим, а ў наступным раздзеле ты пішаш, што ўжо аўторак, то можа паблытацца. Таму я ў нейкі момант, ужо калі я досыць добра ўяўляю, што будзе адбывацца, я распісваю і правяраю вельмі дэтальна, каб не было храналагічных парушэнняў у тых кнігах, для якіх храналогія мае значэнне. Бо, напрыклад, для часу пустазелля я не рабіла таймлайна, бо гэта не мае для гэтай кнігі значэння, але ўсё адно я старалася глядзець і правяраць, каб, напрыклад, у часе пустазелля вельмі шмат розных кветак, розных раслін, каб, напрыклад, штосьці не цвіло раней за тое, што як гэта адбываецца насамрэч у прыродзе. То бок гэта я таксама стараюся адсочваць, гэта адно. І часам я нейкія схемы малюю, напрыклад, як выглядае прастора, дзе перасоўваюцца героі. Я спрабую гэта нейкім чынам вельмі схематычна візуалізаваць, каб не блытацца і каб добра ўяўляць, дзе адбываецца дзеянне, зноў жа, калі гэта важна для аповеду. Частка 12. Як працаваць з уласнымі і чужымі рэальнымі гісторыямі. У аўтафікшны для мяне важныя два моманты. Па-першае, гэта дыстанцыя. Я стараюся не пісаць з нейкіх моцных эмоцый, то бок як з траўмы, знутры траўмы, то бок ці з нейкага перажывання. Ясна, што я записываю тое, што я думаю, але я стараюся, каб гэта не было непасрэдна, ой, як мне кепска, я вось зараз зусім адчуваю адчай, а каб была пэўная дыстанцыя, то бок адысці ад гэтай эмоцыі ў бок і паглядзець на яе збоку. І таксама ёсць нейкія сітуацыі, з якія я разумею, што я іх не выцягваю як пісьменніца. То бок, што ёсць сітуацыі, з якімі я не ведаю, што рабіць, і для якіх я не знаходжу словаў, якія здаліся б мне адпаведнымі. І калі я лічу, што я не знаходжу словаў, я не ўключаю гэты эпізод, нават калі я лічу, што ён расказвае пра нешта важнае. У мяне бывалі моманты, калі я бачыла, што гэта сітуацыя, у якой ёсць вельмі востры патэнцыял напісаць пра штосьці вельмі рэзкае, але я не адчувала, што я магу гэта выцягнуць, і тады я пра гэта не пісала. І цяпер мне здаецца, што мне цікавыя складаныя моманты, але я спрабую вымяраць свае сілы. Калі я не магу напісаць пра гэта бесстаронне, з павагай, нават калі ў гэтым будуць мае уласныя прыватныя перажыванні, каб гэта была таксама павага да сябе і да сваіх перажыванняў, то я не хачу гэтую гісторыю выпускаць. Я хачу, каб яна была пэўным чынам добра асэнсаваная, і каб у гэтай гісторыі, нават калі яна пра сорам, пра боль, пра падман, я хачу, каб на выхадзе гэтая гісторыя не прыносіла камусьці сораму ці болю. Таму я хачу яе вельмі добра перапрацаваць. І гэта вельмі цяжка, і калі я буду бачыць, што, напрыклад, з нечым я не спраўляюся, то я не буду наўмысна гэта рабіць, таму што вось тэкст, які выклікае адчуванне сораму, ці нейкай пякучасці такой, ці адчуванне такога нават насмешкі. Гэта не мой тып тэкстаў. Мой тып тэкстаў, ён мусіць быць вельмі ўзважаным. І гэта тая пазіцыя, на якой я сябе бачу. Паспрабаваць гаварыць пра цяжкія рэчы, каб гэта не чыталася цяжка.
Часам я так і говорю, я не ведаю, вот ёсць такая сітуацыя, і я не ведаю. Напэўна, вось у цяперашняй, з якой я цяпер спрабую працаваць гісторыя пра Аргентыну, там ёсць такія моманты, якія мне здавалася важна напісаць, але я не ведаю, як з імі працаваць. Я там часам так і пішу. Вот я не ведаю, што я магу з гэтым рабіць, але гэта ёсць, і гэта факт. Напэўна, я у такіх выпадках спрабую быць шчырай. Ясна, што немагчыма быць, напэўна, шчырым на 100%, таму што гэта ўсё адно тэкст, ты пішаш, ты яго чытаеш як бы збоку, але я прынамсі спрабую выкарыстоўваць шчырасць як свой інструмент. І таксама для мяне важна, ўжо вось, калі я пішу пра рэальныя гісторыі, для мяне важна гэта вот вымярэнне нейкай, этычнасць, як бы як я працую з рэальнымі гісторыямі. Па-першае, калі я магу, я даю гэтым людзям пачытаць. То бок асноўным героям гэтай кнігі «Час пустазелля», я ім давала гэтую кнігу прачытаць, нават не толькі тым героям, якія там зашыфраваныя пад літарамі, а некаторым іншым схаваным героям гэтай кнігі. І яны чыталі, і калі мяне просяць нешта прыбраць, я прыбіраю. Таму што я лічу, што чалавек мае права. Нават калі гэты чалавек, ты ніколі не адгадаеш, хто гэта, не расшыфруеш яго з гэтых нейкіх радках, калі чалавек кажа, вот гэтую думку я б не хацела, то я гэта прыбіраю. І калі гэта героі, з якімі я не магу узгадніць тэкст, калі я, напрыклад, не магу з імі сустрэцца, ці я пра іх не ведаю, не магу іх больш знайсці, то я стараюся пісаць так, нібыта я даю ім гэты тэкст. То бок для мяне вельмі важна пісаць пра людзей з любоўю і павагай, і не пісаць з пагарды, не пісаць з нянавісці. Можа, гэта тыя пачуцці, з якімі я не умею працаваць як пісьменніца, але паколькі я ведаю гэтае сваё абмежаванне, я яго улічваю. Увогуле для мяне праблема гэта кепскія героі. Нават калі паглядзець «Катоў шпротаў», там няма негатыўных персанажаў, таму што я не умею, напэўна, пісаць вось пра гэты бок. Адзінае, можа, у кнізе «Марта і яе мара пра снег» ёсць нешта такое падобнае на негатыўных герояў, і тое, мне здаецца, што яны не столькі негатыўныя, колькі вось проста абставіны так склаліся. Я не умею пісаць пра каханне, я не пішу пра каханне. Нават не тое, што не атрымліваецца, гэта не тэма, пра якую я б хацела пісаць. Бок тыя гісторыі, якія мне цікавыя, якімі я гару, яны часцей за ўсё чамусьці аказваюцца не пра каханне. І часам, калі я думаю, у мяне ёсць такая нейкая ідэя, ў нейкі момант я прыдумала напісаць такі стымпанк роман пра Баранавічы, вот пра чыгунку ў Баранавічах. І я часам просто люблю прыдумляць гэтыя сюжэты, ведаючы, што я ніколі іх не напішу, і я падумала, што было б цікава напісаць гэты роман, каб гэта была любоўная гісторыя. Вось нейкая такая стымпанк, любоўная гісторыя на баранавіцкай чыгунцы, такой вось мяжа 19-20 стагоддзя, безумоўна, такая альтэрнатыўная рэальнасць. Часам я прыгадываю гэтую ідэю, она мне вельмі падабаецца, але я разумею, што ніколі ў жыцці ў мяне хутчэй за ўсё не будзе проста часу, магчымасцяў, каб патраціць там 2 гады, напрыклад, на тое, каб вывучыць баранавічскую чыгунку, вывучыць чыгунку ўвогуле і вывучыць гісторыю дастаткова і напісаць гэты любоўны раман. Хаця вось у «Трэцім шпроце» там трошачкі ёсць, канешне, любоўная лінія. Я хацела яе развіць у 4-м, але я думаю, што таксама гэта хутчэй, калі і будзе, то не хутка. У «Часе пустазелля» хутчэй няма нейкіх такіх прыватных стасункаў на нейкім штодзённым узроўні, то бок там ёсць асобныя фразы, нейкія асобныя дыялогі, і мне здаецца, што гэта такі адзін са спосабаў неяк паказаць у тым ліку адносіны паміж героямі, якія вось зашыфраваныя гэтымі літаркамі, вельмі маленькімі сродкамі. То бок, бо мэтай не было апісання менавіта нейкага майго прыватнага жыцця. Увогуле асноўнае, як я бачу, асноўны інструмент апроч вось гэтых дзённікаў, які мяне тады вельмі цікавіў, гэта дэшыфроўка знакаў, якія мы маем у свеце. То бок, напрыклад, калі ты ідзеш па Варшаве і бачыш нейкія дамы, і што гэта табе, то бок, што ты можаш з рэальнасці, але таксама з размоваў, са сваіх размоваў, з размоваў з іншымі людзьмі, з нейкіх выпадковых эпізодаў і з выпадкова заўважаных нейкіх дэталяў, як ты можаш прачытаць свет з гэтых вось фрагментаў. Таксама гэта быў такі час, калі я пісала, што гэта было вот это сутыкненне з вялікай гісторыяй, калі проста, як мне здаецца, было немагчыма шырако адкрытымі вачыма глядзець і пісаць гэта як цельны наратыў, таму што ты яшчэ глядзіш на гэта з жахам і заўважаеш толькі дэталі.
Частка 13. Перфекционизм – добро ці зло? Я лічу, што перфекцыянізм гэта зло, таму што я для сябе разумею, што я ніводнай кнігі не напишу ідэальна. Мне вельмі сумна, што я не магу пісаць ідэальна, але я ведаю, што я не пішу ідэальна. І для мяне важней, каб нават не ідэальная кніга пайшла да людзей і нейкім чынам існавала ў свеце, і нейкім чынам людзі яе чыталі. І нават это тычыцца не толькі маёй кнігі, але і перакладу. Я ведаю, што все мае пераклады не ідэальныя, але я лічу, што лепш кай кніга існуе ў ідэальным выглядзе, чым не існуе ў ідэальным. Ніводная мая кніга не ляжыць некалькі гадоў. Усе кнігі, якія выпускаю, выходзяць даволі хутка, бо для мяне важна, каб яны існавалі і мелі сваё жыццё. Калі раман будзе ляжаць некалькі гадоў, цалкам магчыма, што яго давядзецца перапісваць, бо ён ужо не будзе адпавядаць моманту. Нават не толькі раман, верш, кніга. І ёсць, напрыклад, вершы, якія я напісала і вырашыла, што хай яны паляжаць. І я цяпер разумею, што тады, можа, яны мелі сэнс, а цяпер ужо я іншая, і мне ўжо не хочацца. Можа, нават гэта добрыя вершы, але я ўжо не хачу іх паказваць нікому. Частка 14. Ці важна для празаіка жыццёвы досвед і ці варта звяртацца да экспертаў пры напісанні кнігі? Я сутыкалася з такой думкай, што прозу людзі ў асноўным пішуць пасля 30. Я думаю, што гэта не універсальная думка. Я пачала пісаць сапраўды пасля 30. І я не ўяўляю, што як бы я магла напісаць раней, але мы бачым шмат прыкладаў, калі пісьменнікі, пісьменніцы пішуць і да 30, напрыклад, Салі Руні. Я перакладала яе раман «Нармальныя людзі», і я бачу, што сапраўды гэта хутчэй можа міф ці нейкае такое правіла не для ўсіх. Але са мной яно спрацавала, я сапраўды разумею, што ёсць шмат чаго, што я не магла, напрыклад, я пісала першыя дзіцячыя кнігі пра кота Шпрота, і на пэўны час пустазелля я не магла напісаць, не перажыўшы штосьці. Тут мне цяжка казаць. І тое, чаму я дакладна навучылася, гэта размаўляць з людзьмі, бо мне для амаль любой кнігі вельмі важна размаўляць з людзьмі, таму што увогуле для мяне кніга гэта, вось, як я казала, спосаб узаемадзеяння са светам, і нават пісанне кнігі гэта працэс узаемадзеяння са светам і з людзьмі. Першы раз увогуле я звярнулася да, можна сказаць, экспертаў, да кагосьці, калі пісала другога Шпрота, кот Шпрота «Зніклы мышамабіль», там дзеянне адбывалася ў батанічным садзе, там ёсць такая свята першай кветкі, мне трэба было ведаць, якая першая кветка цвіце. Безумоўна, я вельмі шмат гуглю, але тут канкрэтнае месца, і я праз Facebook, праз знаёмых знайшла супрацоўніцу батанічнага сада, я з ёй сустрэлася, я цяпер не ведаю, якія імёны можна называць, якія не, тому на всякі выпадак я буду менш імёнаў называць. І я атрымала вельмі шмат інфармацыі, якая мне патрэбная, то бок мне трэба было ведаць і пра кветкі, і пра дрэвы, і там, напрыклад, пра птушак. І я проста звярталася, і, дарэчы, да іншых бёрдвотчераў я часам з нейкімі удакладненнямі пра птушак звярталася. То бок вось нейкія такія канкрэтныя рэчы я пытала. Цяпер я увогуле вельмі шмат пытаю у людзей, і гэта для мяне важная, вельмі цікавая частка, просто нават напісаць камусьці: вось, добрый дзень, мяне зовут Ганна, я вот пішу кнігу, і мне вось такое пытанне, ці вы не маглі б мне дапамагчы. У асноўным людзі вельмі ахвотна дапамагаюць, і гэта, я лічу, што ідзе на карысць кнізе, бо ты маеш інфармацыю з першых рук. Для мяне важна не пісаць самой з экспертнай пазіцыі, таму што нават вось геалогія — гэта важная частка часу пустазелля, але я не экспертка ў геалогіі. І для мяне было важна пабудаваць гэты аповед так, каб было бачна, што я не геолог, што я просто іду в музей, чытаю гэтыя вывескі. Гэта тая пазіцыя, з якой пішу. З пазіцыі чалавека, якая не шмат ведае, і я стараюся гэта падкрэсліваць, што я не ведаю, я сумняваюся, я задаю сабе пытанні. Частка 15. Пісьменніцтва – тэрапеўтычны працэс. Я не лічу, што пісьменніцтва нараджаецца абавязкова з траўмы, і што твор нараджаецца з траўмы, бо, напрыклад, і кот Шпрот, усе гэтыя кніжкі, і Марта, і Канстытуцыя, усе гэтыя кнігі я пісала не з
траўмы. Маім стартавым пунктам была цікавасць да свету. Я пісала, таму што мне цікава, я прыдумала нешта, і мне хочацца пра гэта расказаць. І мне здаецца, што гэта у прынцыпе такі вельмі важны таксама пункт выхаду для пісання. І ці можа пісьменніцтва быць тэрапеўтычным? У нейкім сэнсе час пустазелля быў для мяне тэрапеўтычным. Але, скажем так, я пачынала пісаць гэтыя дзённікі не як кнігу. То бок для мяне гэта працэс быў, то бок не пісання кнігі. Ужо калі я пісала кнігу, я ўжо пісала з іншай пазіцыі. То бок у мяне ўжо быў проста гэты матэрыял, і я яго апрацоўвала. Таму вось чыстае пісьменніцтва, пісанне кнігі для мяне не ёсць тэрапеўтычным працэсам, але штосьці, што адбываецца вакол кнігі, можа быць тэрапеўтычным. Напрыклад, цяпер, калі я пішу пра Аргентыну, я чытаю вельмі шмат кніг, я камунікую з вялізнай колькасцю людзей, і мне здаецца, вот менавіта гэтая частка, яна для мяне тэрапеўтычная, бо яна вельмі дапамагае мне вельмі добра пачувацца. Таму што калі ты гарыш чымсьці, у цябе ёсць нейкая загадка, табе трэба яе разгадаць, то гэта вельмі шмат дае адчування сэнсу жыцця. І можна сказаць, што гэта ў нейкім сэнсе тэрапія, але вось калі я сядаю і пішу, то гэта ўжо не ёсць тэрапія, гэта ўжо для мяне, як мне здаецца, штосьці іншае. Трэба сказаць, што ў цэлым апошнім часам я адчуваю сябе даволі роўна і устойліва. Безумоўна, часам бываюць складаныя моманты, непрыемныя. З такіх момантаў я пісаць магу. То бок спачатку муляй, а потым прывыкаеш. І неяк уцягваешся ў тэкст, і нават адчуванне робіцца. Нешта ўсё адно там памятаеш, што нейкія непрыемнасці ёсць, але, в прынцыпе, гэта дапамагае. Праца. В прынцыпе, праца, напэўна, дапамагае справіцца шмат каму з непрыемнымі адчуваннямі. Эпілог. 3 парады тым, хто піша. Я б не хацела гаварыць пра парады, бо ўсё ж такі пісанне вельмі індывідуальнае, і магчыма тое, што працуе для мяне, больш ні для кого не працуе, я не ведаю. Таму я проста магу расказаць нейкія рэчы, якія вельмі добра працуюць для мяне і якімі я магу падзяліцца. І першае гэта тое, што мне трэба было вучыцца пісаць вялікі тэкст. Я не магла з лёту напісаць нейкі вялікі тэкст, бо калі яшчэ да выхаду першай маёй кнігі «Шпрота» я спрабавала нешта пісаць, у мяне былі нейкія грандыёзныя, маштабныя задумкі. Звычайна яны заканчваліся на першай старонцы, а потым гэтая грандыёзнасць гэтай задумкі, яна мяне вельмі прыгнятала, і ў мне нічога не атрымлівалася. І калі я прыдумала гісторыю «Шпрота», я адразу ведала, што гэта невялікая гісторыя. Ну, то бок я не ведала, на колькі старонак, але гэта мусіла быць такая вельмі лакальная казка. І калі я напісала, доўгі час потым правіла, я ўжо зразумела, што вось, у мяне ёсць гісторыя на, там, допустим, 75 000 знакаў. Потым я напісала другога «Шпрота», і ён быў трошачкі прасцей, бо я ўжо трошки уяўляла, як напісаць тэкст на 75 000 знакаў. Потым я напісала «Марту», якая у некалькі разоў больше, не помню ўжо дакладны яе аб'ём, можа ў 2 ці 2,5 разы, ці 3 нават, большая за «Шпрота». І ўжо было нашмат прасцей. І потым я напісала трэцяга «Шпрота», канстытуцыю, і вось «Час пустазелля». «Час пустазелля» на сёння гэта самы вялікі мой тэкст па аб'ёме. І я разумею, што я б не магла яго напісаць, калі б я перад гэтым не напісала «Шпрота», ў «Марту» і, можа, нават канстытуцыю. То бок, калі вялікага тэксту я адразу пужалася, то з маленькім тэкстам было прасцей справіцца. І я ўжо так, атрымалася, значыць, можна яшчэ штосьці. Не тое, каб я наўмысна нарошчвала аб'ём, але цяпер я разумею, што такім чынам я таксама дазваляла сабе пісаць усё большы тэкст. Таксама я разумею цяпер, што мне ўсё яшчэ не па сілах вось сесці і вот адразу напісаць вялікі раман, як показала тая гісторыя з гародняй. Таму я стараюся разбіваць гэтую задачу на некалькі драбнейшых. Напрыклад, ужо выйшла некалькі эсэ пра тое, як я шукала мясціны Карласа Шермана ў Монтевідео і ў Буэнос-Айресе. Таму я не ставила сабе такую задачу напісаць там кнігу пра Аргентыну. Я подумала, я хочу вот конкретно вот гэты эпізод распісаць, і я его распісала, і ў мяне ўжо ёсць даволі вялікі кавалак тэксту. Напэўна, гэта каля таксама 70 000 знакаў, што ўжо даволі прыстойна. Потым я вырашыла, што я напішу яшчэ пра нейкі эпізод. І з гэтага у мяне таксама вырасла яшчэ адно эсэ.
пра Флоріяна Чарнышевіча. І цяпер у мяне ўжо ёсць два гэтыя базавыя эсэ, і ўжо калі я маю гэты вялікі кавалак тэксту, мне нашмат прасцей ставіць нейкія новыя чарговыя задачы і нарошчваць на гэтыя тэксты ўжо аб'ём, каб з гэтага атрымалася нейкая кніга, якую я у ідэале хочу напісаць. Ну, я яшчэ не ведаю, як яна будзе выглядаць, але ўжо вот кірунак, прынамсі, бачны. Калі б я адразу вырашыла, зараз я пишу на 300 000 знакаў кнігу, я думаю, што я б ніколі з гэтым не справілася. Мне патрэбныя канкрэтныя невялікія задачы, з якіх потым вырастае штосьці вялікае. Другое, што для мяне важнае, гэта не баяцца недасканаласці. Я заўсёды памятаю і заўсёды сабе гэтым суцяшаю, што я не напишу кнігу, якую можна будзе там на Букера, напрыклад, намінаваць. Бо гэта зусім іншыя навыкі, гэта іншая літаратурная сітуацыя, іншы рынок, іншы падыход і, я думаю, нават іншая адукацыя. Але я магу зрабіць максімум, што я хочу. То бок, я ведаю, што я зраблю штосьці ў межах сваіх магчымасцяў, але ў гэтых межах я стараюся рабіць максімум. То бок, калі вот нейкае месца, мне здаецца, вот я яго трошачкі не дапрацавала, все ж таки я стараюся да яго вярнуцца і давесці да такога стану, што яно мяне задавальняе. Іншая рэч, што часам я бачу, што вось гэтае месца, в прынцыпе, можна было б зрабіць лепш, але я разумею, што я не ведаю, як і не магу, і тады я дазваляю сабе гэты тэкст пайсці ў друк з недасканаласцю, недапрацаванасцю, бо я ведаю, што можа, праз 10 гадоў я змагу, але праз 10 гадоў гэта ўжо будзе іншае я, іншае жыццё і іншы свет вакол. Таму для мяне важна помніць, што я не зраблю ідэальна, але ў гэтых межах зрабіць максімум. І трэцяе, што для мяне важна, і гэта я яшчэ вывела, калі перакладала, што практыка важнейшая за тэорыю, што я магу прачытаць ці не прачытаць шмат артыкулаў, кніг ці нешта яшчэ, нейкіх інтэрв'ю пра тое, як перакладаць, але я ўсё адно змагу перакласці толькі калі я буду 10 разоў зраблю, 10 разоў выкіну ў сметніцу, але на 11 раз атрымаецца. І таму для мяне было важна спрабаваць пісаць і выкідаць. І гэта вельмі страшна для мяне цяпер гучыць, бо я ўвогуле вельмі не люблю штосьці зрабіць, а потым яно нікуды не ідзе. Я вельмі люблю, каб усё ішло ў працу, але ўсё адно штосьці даводзіцца выкідаць. Для мяне лепш напісаць 20 сторонак тэксту, з іх потым застанецца, допустим, 13, і я іх буду мець, і яны будуць недасканалы, чым я прачытаю даведнік, і нібыта буду ведаць, як гэтыя 20 сторонак напісаць, але іх у мяне не будзе. То для мяне заўсёды практыка працуе лепш, чым тэорыя. Большасць аўтараў пагаджаюцца з тым, што натхненне не прыходзіць выпадкова, яно вырастае з дысцыпліны. Але ўмовы для творчага запалу часам можна стварыць сабе штучна. Ганну Янкуту ідэі наведваюць падчас роварных прагулак або перад сном. Да паэткі Сабіны Брыло азарэнне прыходзіць у лазенцы, а пісьменніцу Кацярыну Уаро натхняюць кнігі і курсы па крэатыўным майстэрстве. Сваімі творчымі метадамі беларускія аўтары і аўтаркі дзеляцца ў падкасці Літрадыё «Адкуль бяруцца кнігі».